што Расія не можа спыніць вайну. То бок ім тады трэба перанесці акцэнты. Нават нам удалося папярэдзіць у Мазыры рыхтавалася сур'ёзная правакацыя. Не, вот свайго діверсанта заберыце, якога караніць па Чарнігаўшчыне, і нам яшчэ выплаціце за колькі гадоў здзеку з беларускага народу. Да. Што маглі абмяркоўваць Пучин і Лукашенка? Чаму Лукашенка лятаў на другі край зямлі? Чаму ў Мінску адмянілі парад? І што не так з рэтрансляторамі? Пра гэта і іншыя тэмы мы пагаворым з заснавальнікам Белага легіёна Сергеем Бульбай. Добры дзень. Вітаю. Ну, пачнём, можа, вось што маглі абмяркоўваць Пучин і Лукашенка на Валдаі? Чаму так была сакрэтная сустрэча? Ну, пытанняў багата, сапраўды, таму што з аднаго боку Пуціна тая ж Украіна падпірае. Украіна зараз выбрала граматную тактыку. Таму, як бы так, Украіна мае перавагу. Тое, што пачалі наносіць удары па, скажем так, нафтавай інфраструктуры ўнутры Расіі, дае свой плён. То бок, разумееце, можа быць, падтрымліваць Пуціна, калі ты сядзіш это самае у цёплай хаце, у мяккай фатэлі, паглядаеш сабе тэлевізор вялікі, папіваеш півко і чуеш, што Крым наш. Ну, дык это ж класна, да? І зусім не класна, калі ў цябе шыбы павыбіваныя дронам, і калі это самае на чарзе па паліва, па бензін трэба стаяць там колькі гадзінаў. То бок это ўжо абсалютна іншы як бы сэнс набывае. Таму як бы з аднаго боку Пуціна падштурхоўвае да таго, што трэба заканчваць вайны, а з другога боку ён не можа это зрабіць. Таму што яны ж цудоўна разумеюць, яны пралічваюць тое, што калі вот это 1 200 000, ну, розныя лічбы ёсць, нехта ад 800 000, кажуць, да 1 200 000 задзейнічала было ў менавіта спецаперацыі так званай расійскай. То глядзіце, Пуцін разумее, што калі яны вернуцца назад з фронта, то менавіта яны як бы і стануць тымі пасіянарыямі, і тым больш это людзі ўжо пераступілі і страх смерці, і ўсё, і звыкліся да іншай дозы адрэналіна, то бок нармальнае жыццё ім наўрад ці ўжо падасца як бы так цікавым і перспектыўным. То бок ён асцерагаецца, што калі яны назад прыедуць, то яны як бы так і стануць тымі, хто паўторыць у Расіі падзеі 1917-1918. Яны ж это ўсё цудоўна ведаюць, все это пралічваюць, все это разумеюць. Таму як бы так і ў Пуціна развілка такая, што з аднаго боку як бы украінцы дапякаюць. Ну, правда, Расія, канешне, гаворыць, што яны ваююць не з Украінай, што яны ваююць прям з усім НАТО. Ну, дарма, што НАТО не прыйшло, але ж, ну, Расія расказвае, што яна ваюе з усім НАТО, да. Так што вот такая развілка, і, адпаведна, Пуцін спрабуе ўцягнуць Лукашэнку. Скажем так, но яны цудоўна разумеюць, што беларускія сілавікі абсалютна не гатовы да вайны. Тым больш Пуцін, маючы агентуру на ўсіх узроўнях усіх беларускіх сілавых структур, разумее, што ёсць такі нягласны кансэнсус, што беларусы не хочуць ваяваць, то бок няма матывацыі. Разумееце, калі раней можна было вот сказаць, калі б эта вайна была ўзору 2014-15 году, то можна было б сказаць, што типа вот беларусаў пагоняць туды, ззаду чеченскія заградатрады, і ўсё, куды яны дзенуцца. А зараз, глядзіце, зараз вайна нават 22 і 26 яна настолькі адрозніваецца. Зараз это кілзона, дроны, ўсё, зараз не актуальныя нават тыя заградатрады. Ты іх не паставіш, таму што яны будуць так жа знішчаны, як усё астатняе. Таму, натуральна, як бы так, з аднаго боку Пуцін разумее, што масава гнаць беларусаў на украінскі накірунак, ну, такое сабе, што, па-перш за ўсё, і не мае Беларусь асаблівых, як бы так, сілу. Хаця пры ўсім пры тым я адзначу, беларусы як бы найбольш баягатовыя за ўвесь постсавецкі час. Але ж, тым не менш, наш ударны кулак, ён, ну, абсалютна несупаставімы з тым, што выстаўляе Украіна. А для Пуціна, да, цікава, каб Украіна зняла, напрыклад, з Херсонска на накірунку колькі, як бы так, сур'ёзных брыгад, а то і дывізій кінула на беларускі накірунак. Таму што, я нагадаю, у нас супольная мяжа Беларусь-Украіна недзе 1060 кілометраў.
Ну. А Лукашенко ж кажа пра 1500. Ten Ну, перабольшвае? слухайте, ну, перабольшвае, конечно, да, як заўсёды. Ну. То бок, з аднога боку ёсць зацікаўленасць, з другога боку, глядзіце, вот, напрыклад, нават нам удалося папярэдзіць у Мазыры рыхтавалася сур'ёзная правакацыя. А нашы сябры як бы белага легіёна менавіта адсачылі эту сітуацыю. Я як бы так лічу, што добра, што мы як бы так на апярэджанне апублічылі эту інфармацыю, што ў Мазыры у штат якраз беларускіх экіпажаў хуткай дапамогі былі ўладкаваныя барадатыя санітары, як умоўна мы іх назвалі. Пачалі мы разбірацца, адкуль гэтыя барадатыя санітары могуць быць, а дзяўчаты заўважылі адразу, што это самае, хаця ў цывільным былі, але ж яны ўсе са зброяй ездзілі. На ўсе выклікі ездзілі з нашымі брыгадамі, ўсё. Ну і як бы так перад хлопцамі гэтыя барадачы ўвогуле не разгаварыліся. А вот з дзяўчатамі троху паплылі, адзін пахваліўся, шэўрончык паказвае Вагнер. А вот адкуль узяліся вагнеркі ў Мазыры? Мы праверылі тады па ўсёй Гомельскай вобласці, нідзе больш іх не было, толькі Мазыры. А Мазыры то што? Мазыры это НПЗ. Плюс да гэтага паступае інфармацыя, што ў Мазыр завозяць не толькі ў Мазыр, але ж у тым ліку ў Мазыр завозяць вялікую партыю штучнай крыві, перфатран. То бок яна без плазмы, яна ў замарожаным выглядзе і прамяняецца менавіта, калі ёсць маса параненых. То бок тэрміновая першая дапамога. То бок яўна ў Мазыры нешта планавалася. І я так, наколькі я зразумеў, што беларускія спецслужбы як бы празяпілі гэты момант. І вельмі добра, што мы як бы папярэдзілі, таму што я так разумею, што завершылася бы тым, што які-небудзь затрафейны русакамі дрон з незгараемай візіткай Яраша урэзаўся ў беларускі мазырскі НПЗ, куча параненых, куча ўсяго. І якраз Масква б мела б магчымасць прапаганду сваю праводзіць, што вот глядзіце, што твараць эти вот нехарошыя бендеровцы. А вось з аўтобусамі, з дронамі, это таксама падобная правакацыя, ці это штосьці іншае? Ну, это пакуль больш дробнае, але ж это такое сабе папярэджанне ад Масквы. Узгадайце, што першы выпадак менавіта пасля інтэрв'ю Лукашэнкі, калі ён арабам. Но Лукашенко стараецца зараз дагадзіць як бы каму заўгодна, таму што ён шукае для сябе менавіта ролі, дзе ён запатрабаваны. Таму што ён разумее, што пасляваенны статус будзе абсалютна іншы, і не факт, што менавіта ён будзе патрэбны камусьці. Так вот, ён рупіцца якраз, глядзіце, вот у тым інтэрв'ю ён, скажем так, апеляваў да арабаў. Таму што, глядзіце, ён так смела заявіў, што это сектор Газа, это вот летнее повторение Холокоста, что это геноцид. Арабы это заўважылі, да, ім это вельмі спадабалася. То бок Лукашенко свядома абсалютна не разлічвае на падтрымку, відаць, Ізраіля, таму вот апелюе да арабаў. Тых хіба грошай болей, да? No. Другое, ён прагнаў тут же ж увесь, здавалася, расійскі наратыў. От тое, што Пуціну спадабалася, ну але ж тое, што не спадабалася Расіі, на што, відаць, была рэакцыя якраз з беларускім аўтобусам, это якраз як бы так выбачэнне Лукашэнкі перад прэзідэнтам Зеленскім раз. Другое, прызнанне таго, што беларускія сілавыя структуры, як бы наша міністэрства абароны абсалютна як бы так, ну, іншая вагавая катэгорыя, што называецца, як у спорце. No. То бок непараўнальныя мы з Украінай нашы ўзброеныя сілы. Ну і напрыканцы нават я так это трошка пасмяяўся, Лукашенко адзначыў для украінцаў зноўку такі, што ягоны род, вот відаць, ён усё ж такі карані ягоны адкульсьці з-пад Чарнігаўшчыны. І я зараз, от калі скарыстоўваю той момант, калі я чую ад украінцаў, што вот беларусы нам мусяць рэпарацыю выплачваць, я кажу, не, вот свайго діверсанта заберыце, якога караніць па Чарнігаўшчыне, і нам яшчэ выплаціце за колькі гадоў здзеку з беларускага народу, да. Але якраз Лукашенко і вышэйшыя сілавікі пабоюцца бессцярожна ў сувязі з гэтым. Калі прапаганда там разганяе, што это вось украінцы, бандераўцы ударылі па нашых дзецях, па аўтобусах, то ад іх так больш стрыманыя заявы ідуць. Да, я здзівіўся таксама рэакцыі дзяржсакратара наша, это Вальфовіча. Відавочна, што без узгаднення з Лукашэнкай такога не магло адбыцца, калі Вальфовіч заявіў, што это зрабілі, вот эту правакацыю зрабілі тыя, хто хочуць пасварыць Беларусь з Украінай. Небагата варыянтаў тых, хто хоча пасварыць Беларусь з Украінай, да.
Ну і зараз тое ж самае, глядзіце, дастаткова сціплая рэакцыя з боку Вальфовіча. Там же ж калі пачалі разбірацца, там, аказваецца, дрон у першую чаргу біў па фурах. Ну, і там фура рэальна з беларускімі нумарамі цалкам згарэла, да. А аўтобус проста апынуўся як бы так побач, таму там вынесла некалькі шыбаў. Ну. Але ж, ну, зноўку рэакцыя Вальфовіча, што чо вы паперліся, дома сядзіце, бачыце, так што там небяспечна, пасядзіце пакуль дома. А вось з гэтымі ударамі па рэтрансляторах, што-то сапраўды яны былі, ці это якая-небудзь? Дмітрий, тут давайте тады пачнем з таго, што Украіна арганізавала цэлую хвалю ІПСО на беларускую тэму. Вот я буду шчыры, я як бы так, да, я падтрымліваю цалкам Украіну, таму што разумею, што калі прайграе Украіна, то ў нас шансаў няма. Але ж пры гэтым пры ўсім я разумею, што ва ўкраіне, ну, палітыкі, ну, канешне, вот самае цудоўнае, што яны мяняюць. Нават калі яны хочуць, то народ, як бы так, украінскі народ дапамагае іх памяняць. Так вот, разумееце, ўсё это вот тэма беларускай пагрозы, што вот беларусы збіраюцца ісці ваяваць супраць Украіны, яна настолькі штучна выглядала. Я запытаўся, як бы так, ну вот, напрыклад, як бы ёсць у мяне паважаны як бы знаёмы, ён сам генерал былы, ён бярэ ў сябе, публікуе пра тое, што мапу быццам бы ў Беларусі забаронена наведваць лясы і проста вот пабазначае ўсе гэтыя кавалкі зямлі, якія якраз уздоўж межаў і польскай, і украінскай, і літоўскай. Я заходжу на сайт Міністэрства лясной гаспадаркі, бачу, што это зусім не так. Званю этому, як бы так, дядьку сур'ёзнаму, запытаюся, што ты робіш, блин? Ну так, это кажу, ну у нас як бы так узгоднена ІПСО, хай Лукашенко апраўдваецца. Вот это асноўная логіка, разумееце? Я тое ж самае, калі, напрыклад, былы міністр замежных спраў украінскіх змясціў артыкул, дзе як бы так акрэсліў 5 пунктаў таго, што Беларусь збіраецца напасці. Я ему пишу с контраргументацией, глядите, это вот это все суцэльная лухта. Ну, ён промаўчаў зусім. Но я і зразумеў, што, ў прынцыпе, што калі ім далі каманду, то яны будуць выконваць тое, што ім трэба. То бок Украіна выбрала вот роўна канцэпт, это зрабіць з Беларусі, як бы так, вот, ворага, каб падцягнуць увагу ў тым ліку ад Міндзічгейта, да, які разгараўся ў Украіне, чарговы карупцыйны скандал. То бок Украіна закрывае вот менавіта беларусамі сваё это пытанне, каб, ну, скажем так, перацягнуць увагу, да, стандартны набор, да. Так што пры ўсёй маёй павазе, як бы так, ну, да украінцаў, вот зараз яны паступаюць, ну, як палітыкі, скажем так. Да, не шчыра. То, што можна адзначыць, былі гэтыя рэтрансляторы, ці іх увогуле не было? Рэтрансляторы былі, памятаеце, месяцы 2 таму, калі пачалася эта размова, вот тады, я ведаю, кра украінцы зайшлі на беларускую тэрыторыю і, як бы так, да. Вот зараз эта хваля, на маё разуменне, яна ўжо такая дастаткова штучная. Як бы так ніхто не ведае, ніхто не можа ні пацвердзіць, ні абвергнуць. А разумееце, размова пра што? Размова, у прынцыпе, ўсе ўспрымаюць вот эти мачты, вышкі, вежы аператараў сотавай сувязі. То бок яны стандартна стаяць там ужо колькі, скажем так, дзесяцігоддзяў. І вот тут вот, у прынцыпе, глядзіце, тут же своеасаблівая вот у плане развіцця, скажем, этой малой авіяцыі, умоўна назовем так, этой БПЛА, ўсё астатняе, ўсё, што лятае. Яны прайшлі, яны ж спачатку скарыстоўвалі, украінцы скарыстоўвалі расійскія сімкі, но, адпаведна, русакі скарыстоўвалі, да, украінскія. Чаму стала немагчымым на сённяшні дзень купіць сімку без рэгістрацыі ў Расіі? Таму што менавіта за гэта, да. Вот это была першая хваля. Другая хваля, усе пераселі на сімкі краін, якія маюць роумінгі паміж сабой. Ну, але ж это таксама хутка атрубілі. Ну і трэцяя хваля, это была, это е-сім-карт, да, якая таксама роумінг адразу падключаўся.
То бок дрон пералятае, адразу падключаецца да сеткі. Так вот русакі ў сябе ў тым ліку ўвялі тое, што калі ты, напрыклад, фізычная асоба, калі ты заязджаеш на тэрыторыю Расіі, то табе трэба ўзяць тэлефончык у рукі, адказаць на некалькі пытанняў, што называецца ручкамі націснуць. Дрон такога не ўмее, таму пачаліся хітрыкі пачалі менавіта на этой мачты аператараў сотавай сувязі давешваць спецабсталяванне на пэўных частотах, якое для тых ці іншых віду БПЛА. Да. То бок такая справа ёсць. Але ж я, калі шчыра, больш асцерагаўся, што тут трэба чакаць не, скажем так, не на тых мачтах, якія, як зараз Хартыя, по-моему, пісала пра Пінск, да? Да, што там нейкія быццам выбухі, быццам не выбухі, але ж ніхто не паказвае ні здымкаў, нічога, як мачта стаяла, так і стаіць, то бок нічога там не здзішчана, ўсё. То бок, такое сабе, такое ўражанне, што вот зараз это уже конкретна хваля і псо. Я, напрыклад, больш асцерагаўся таго, што ёсць такая зона, якая для мяне, незразумелы анклаў, які русакі разрабілі на беларускай тэрыторыі. Это былы аэрадром авіяцыі дальняга дзеяння, это Зябраўка. Это каля Гомеля, так? Да, 30 кіламетраў ад мяжы з Украінай. Але ж заўважце, здаецца, што і свой, і ўсё, пяты год, усё ідзе не па плану, як яны яўна планавалі, але ж пры гэтым, у этой Зябраўцы пастаянна працягваюцца нейкія будаўнічыя работы. То бок яны яўна разлічваюць, што ім гэты аэрадром авіяцыі дальняга дзеяння, нагадаю, для чагосьці спатрэбіцца. Ці то яны разглядаюць яго ў канцэпцыі, калі яны пачнуць вайну, ці пачнуць, ці не пачнуць менавіта з Еўропай, з НАТО. От тады ён ім спатрэбіцца. Таму што так, інакш всялякая логіка парушаецца. 30 кіламетраў ад мяжы, то бок яго накрыве нават ствольная артылерыя украінская. Ўсё, я ўжо не кажу пра ўсе гэтыя ляталкі, ползалкі, бегалкі, там чаго ўжо толькі няма. Таму, раз русакі працягваюць, значыцца, яны маюць нейкі канцэпт больш стратэгічны. Вот у чым сэнс. Я асцерагаўся, яны ж абнеслі калючым дротам, усё абнеслі, міннымі палямі абнеслі. І перыядычна беларускія сілы спецыяльных аперацый вакол яшчэ і пільнуюць, каб туды ніхто не ўлазіў. То я асцерагаўся, што менавіта там русакі сабе панаставяць гэтых адпаведнага абсталявання, адпаведнай апаратуры, туды сапраўды ўжо цяжка падабрацца. Таму што мы, я маю на ўвазе беларусы, мелі выпадкі, калі, напрыклад, следчы камітэт не змог патрапіць на тэрыторыю той жа Зябраўкі пры неабходнасці, скажем так, наведаць гэты вайсковы гарадок, у прынцыпе, беларускі, не расейскі. Таму што там людзі засталіся, і жыць. То русакі іх проста не пусцілі, ўсё. То бок я бы, напрыклад, асцерагаўся больш за такія анклавы. Навошта якімі ён дагаварамі рэгламентуецца, чаму так? Прыйшлі саюзнічкі, адціснулі кавалак і ўсё, да? Ж это са згоды Лукашэнкі, я так разумею. Так, а яно не магло быць без згоды, вот у чым сэнс. Я пра што і кажу, што мы, калі вяртацца пра Валдай, я разумею, што Лукашенко ў першую чаргу ехаў грошы клянчыць раз. Таму што пры ўсім пры тым беларускі эканамічны суд ён аказаўся не выжывае, ён не выжывае без падсілкавання звонку. Вот у чым сэнс. То бок Лукашенко не змог стварыць мадэль эканомікі Беларусі, каб яна была на самаакупаемасці. Вот у чым бяда. А зараз, пасля пагрозаў Зеленскага і пасля магчымых падштурхоўванняў з боку Пуціна да Лукашэнкі, каб усё ж такі беларусы ўтруціліся ў гэтую вайну, то Лукашенко, тут, відаць, быў план, таму што паездка ягоная ў Кітай якраз была прамеркавана да таго моманту, калі яго сын Нікалай, яшчэ 4 беларусаў атрымлівалі дыпломы кітайскага універсітэта, аб завяршэнні кітайскага універсітэта. То бок, это заранне было ўзгоднена. І тут, канешне, Лукашенко паехаў, напэўна, ў Пекін усё ж такі прасіць абароны і ад Пуціна, і ад Зеленскага. Адзінае, што калі, напрыклад, на Пуціна Сі Цзіньпінь, канешне, мае сур'ёзны ўплыў, то наконт Зеленскага я ў гэтым плане не ўпэўнены. Я не бачу, каб у прынцыпе Кітай асабліва ўплываў на сённяшнюю сітуацыю вакол Украіны. Хаця, у прынцыпе, Кітай, напрыклад, сёлета павіншаваў Украіну са святам, па-мойму, і адзначыў, што неабходнасць павагі да суверэнітэту і цэласнасці Украіны, што было абсалютна ў дысанансе з тым, што рускія гавораць.
Так што ў прынцыпе вот гэты візіт Лукашэнкі ён дастаткова распланаваны, ён заранне распланаваны. Ну але ж як бы так скіраваны ён менавіта на тое, каб это скажем так, апошні кідок Лукашэнкі для таго, каб выжыць. Ён не першы раз, ён заўважце паслядоўна, ён з Кітаем ён паслядоўны, да. От ягоныя аналітыкі зрабілі выснову, што менавіта Кітай будзе новым мадэратарам этого нового свету, і таму яны як бы так паслядоўна, паступова як бы абхажваюць Кітай. Ну і бачыце вот тое, што Кітай таксама выказаўся за неабходнасць у падтрымку беларускай суверэнітэта і цэласнасці, сведчыць пра тое, што ну, для Пуціна, напрыклад, это сур'ёзны аргумент. Да. А ёсць такія чуткі, што кітайцы могуць стварыць нават сваю базу ў Беларусі, ці это Лукашенко ім прапаноўваў? Скажем, у атачэнні Лукашэнкі ёсць тыя, хто як бы так ну, не першы год прапануе эту ідэю, папрасіць кітайцаў паставіць усё ж такі вайсковую базу менавіта дзе-небудзь бліжэй да межаў Еўразвяза. Але ж кітайцы пакуль ну, як бы так уважліва слухаюць, ківаюць галавой, але ж пры гэтым як бы так не спяшаюцца. Яны разумеюць, які гвалт паднымецца і ў Еўразвязе, і ў НАТО, у тым жа ж, калі іхняя база будзе стаяць як бы так вот побач з заходняй мяжой Беларусі. Але ж давайте тут мы паглядзім, я так думаю, што зараз будзе рэзка павялічыцца колькасць сумесных навучанняў, то бок на сумесныя навучанні будуць не толькі з русакамі, але ж усё часцей будуць і кітайцы прысутнічаць. От тады это будзе сведчыць пра тое, што Кітай таксама трошку зацікавіўся этой ідэяй. Яшчэ ў мяне такое пытанне, а чаму сёлета няма параду на Дзень незалежнасці лукашэнкаўскі, бо заўсёды ж яны іх праводзілі? Не, грошы. Грошы яны вырашылі, што раз на 5 гадоў праводзіць па юбілейных датах. І ў прынцыпе Лукашенко вот, сёлета, калі ў Москву лятаў на гэты парад, то ён і ім параіў, што кажа, ну вот мы ўзялі ў сябе такую традыцыю, як бы па юбілейных датам, то і вам раю тое ж самае. Ну, зразумела. А яшчэ з'явілася інфармацыя, што амерыканцы папярэдзілі Польшчу, што могуць быць правакацыі з боку Расіі. Наколькі это можа быць актуальная інфармацыя, бо, здаецца, у Расія завязшы в Украіне і яшчэ ей увязвацца ў новы канфлікт. Ну, глядзіце, калі Расія ўсё ж таки будзе змушана падпісаць мірны дагавор з Украінай, то Расія, я паўтараюсь, мы ўжо абмяркоўвалі на пачатку, тому што Расія не можа спыніць вайну. То бок ім тады трэба перанесці акцэнты. А для пераносу акцэнтаў я асцерагаюся, што ў першую чаргу стане ўсё ж таки нават не Польша, а Прыбалтыка. Таму што ну, Польша это ўсё ж таки сур'ёзны праціўнік, у адрозненне ад Літвы з Латвіі, якія ў прынцыпе там усе ўзброеныя сілы яшчэ нават меншыя, чым у нас у беларусаў. І гатоўнасць да вайны, ну вот, напрыклад, мяне учора ж запытваліся, што типу вот жа і Прыбалты, яны ж украінскі досвед пераймаюць, яны як бы так вучацца, і ваенспецы там украінскія праязджаюць. Это ўсё добра. Але ж вы разумееце, паводзіны чалавека, паводзіны любога жаўнера, любога афіцэра у нештатнай сітуацыі, калі стрэсавая сітуацыя, у яго этой веды мусяць быць адпрацаваныя да аўтаматызма. А калі ён іх не мае, калі ён проста вот некалькі разоў праслухаў лекцыю ці нешта паглядзеў, то не факт, што ён іх здольны будзе прымяняць у стрэсавай сітуацыі. Вот у чым сэнс, разумееце? Это добра, калі ты сядзіш у кабінеціку ў цёплым, як бы так гуляешься у это, ну, з джойстиком, это одно. А іншая справа, калі ў цябе над галавой там выбухае, свісціць, грыміць, то тут уже як бы так абсалютна інакш арганізм работае. Таму я падазраю, што ўсё ж такі, што не Польшча, а менавіта як бы так Прыбалтыка. Давайте узгадаем, от глядзіце, колькі месяцаў таму, памятаеце, беларусы зрабілі такую паслугу Расіі, і пры гэтым як бы зрабілі, быццам бы вот шаноўныя палякі, вот вы нашыя сябры, таму вот толькі для вас папярэджваем, у ваш бок цераз нашу тэрыторыю ідзе як бы так зграя тых шахедаў. Чаму не адпрацавалі? Чаму не збілі? То бок яўна это была дамоўленасць з Расіяй, да? У чым сэнс это самае, калі заходзіць вот это ж БПЛА на тэрыторыю Польшчы, то это самы ласы момант для таго, каб высвятляць, дзе якія РЛС, дзе якія станцыі, дзе якія комплексы стаяць у палякаў.
Таму што яны якраз у першую чаргу дэмаскуюць сябе якраз тым, калі яны выходзяць у рэжым апрамяньвання. От тады іх фіксуюць, як бы яны здалёку відаць. Да. Так вот заўважце, калі на польскую тэрыторыю беларусы прапусцілі недзе там больш 20, палякі так і не акрэслілі, ці то 25, ці то 27. А потым было это самае літаральна от колькі тыдняў, можа ўжо месяц таму, адзін дрон, як бы так ён ішоў на Чарнігаў, і потым як бы так украінцы мяне папярэдзілі, кажа, вот разгарнуўся цераз чарнобыльскую зону, пайшоў да вас. Ну я думаю, ну ладно, ну хіба не першы раз. А зноўку беларусы яго прапускаюць цераз усю сваю тэрыторыю, нічого з ім не робячы. І як бы так і Літуве гаворыць, што ну вот сябры, вот прэзент да вас, это не мы, вы нічого не падумаеце, але ж я думаю, што ў прынцыпе, што алгарытм быў той же самы. Высветліць, як паводзіць сябе будзе Літува ў дадзеным выпадку, ну, наколькі яна гатова. І таксама як бы зафіксаваць, дзе ў іх якія РЛС, дзе што куды перамясцілі. А Літува што паказала? Што яна абсалютна не гатова. Адзін дрон, яны ўжо пачалі хаваць кіраўніцтва па бункерах, як бы так, ну, скажем так, шараговыя грамадзяне абсалютна незадаволеныя, таму што пра іх усе і забыліся, іх усіх кінулі. Так это адзін. А калі, напрыклад, Расія некалькі, скажем так, тыдняў будзе адпрацоўваць тую ж Літуву, напрыклад, нават не па 200, нават не ў такіх колькасцях, як яна па ўкраіне работае, а просто вот па 20, па 30 штодзённа. Всё? Пасыпецца Літува. No. Так а чаму тады размова ідзе пра Польшчу? Ты таксама? Ну, давайте паглядзім. Дроны, ў прынцыпе, якраз я маю на ўвазе з заходам на тэрыторыю супраціўніка, то якраз от Латвія і Літува, на маё першае разуменне, это першая пагроза з боку Расіі. А на Польшчу яны наўрад ці зойдуць менавіта жывой сілай. Я хутчэй падазраю, што вот такімі ж дронавымі правакацыямі яны могуць проста іх узмацняць. No. І вот тут пытанне, наколькі як бы так беларусы будуць адпрацоўваць, не будуць. Ну а з другога боку, ну слухайце, русакеты могуць рабіць з Калінінграда, калі мы памятаем, это анклаў як бы так застаўся раз. По-другое, у іх жа ж мяжа і свая ёсць, як бы так і з Эстоніяй, з Латвіяй, з Літувай. No. То бок, адпаведна, у іх багата магчымасцяў, як это зрабіць, як бы так, і нават вот пры тым, што калі нават Кітай сказаў, што беларусаў не кранаць. А для Китая мы з вами мусім разумець одну такую рэч, што это, ў прынцыпе, да, тут не можна, як бы так, скажем, адкінуць у бок тое, што Лукашенко, як чалавек з такімі ж камуністычнымі мазгамі, знайшоў агульную мову з камуністамі кітайскімі. То бок яны прыкладна аднолькава мысляць, таму яны, ў прынцыпе, падабаюцца адзін адному. Але ж, ну, трэба разумець, што для Китая важны не сам Лукашенко, а важнае, скажем так, геаграфічнае размяшчэнне Беларусі. От глядзіце, у прынцыпе, для транзіта кітайскага груза па чыгунцы, у прынцыпе, застаўся толькі адзін варыянт, это Беларусь. Всё. No. Літува умудрылася перасварыцца з Кітаем. Это, по-моему, адзіная краіна, дзе амбасадара адклікалі Китая, да? No. Дзе ўвогуле больш таго, кітайцы нават зрабілі таго, што ў іх у мытным каталагу ўвогуле выключылі такую краіну, як і Літува. То бок, ну няма яе ў свеце, і ўсё. Украіна была, па прынцыпе, больш ласая, канешне, як транспартны хаб для кітайцаў, але ж там зараз вайна. І таму Беларусь астаецца вот як горлышко пляшкі, цераз якое транзіт кітайскага груза ідзе на еўразвяз. То бок вот это ў першую чаргу цікава для Китая, каб вот этот транзіт іхняга груза ішоў без перапынак, каб у Беларусі не было вайны. Чаму кітайцы падпісаліся за Лукашэнку і, скажем так, перадалі Пуціну, што типа мы паважаем суверэнітэт і рэкамендуем вам рабіць тое ж самае. Ну таму ёсць шанец, што Беларусь пазбегне вайны. Так, я спадзяюся, што ёсць шанец. Ведаеце, ну вот у Беларусі сярод сілавікоў склалася такая апінія, што вот, ну яны ж нас усіх называюць беглымі, прычым яны нас усіх мяшаюць разам з Ціханаўскай. То бок яны не раздзяляюць, хто там, які. Ну вот я, шчыра кажучы, я ва ўкраіне з 14-го году, я наглядзеўся на што такое вайна. І я разумею, што, слухайце, калі у нас няма вот на сённяшні дзень магчымасці перамагчы, як бы нават, скажем, тэхнічна,
калі б мы маглі сканцэнтраваць такую сілу, якая ў некалькі разоў большая, чым дома, і каб тыя зразумелі, што ў іх няма шансаў ад супраціву. От тады это нармальна. А от у такім вот стане, калі пачынаць як бы так, ну, радавацца, і тым больш я бачу некаторыя як бы так з боку апазіцыі этой заклікаюць, што вот дома трэба, каб таксама там гарэла, ўсё выбухала. Слухайце, ну вот з'ездзіце ва ўкраіну, пажывіце там як бы так некаторы час, і тады у вас это натхненне прападзе. Это ніяк не робіць народ лепшым, не робіць народ больш шчаслівым. І, ну. Так што я тут выступаю ў ролі, я цудоўна разумею, што мы, беларусы, нас не так багата. Што чырвона-белыя, што чырвона-зялёныя, мы ўсё ж такі адны беларусы. І нам трэба думаць якраз вот мазгамі дзяржаўнікаў, а не сітуатыўнымі нейкімі выгодамі, ці проста, каб журналістам было пра што пісаць. Добра, дзякуй вялікі. Спадзяёмся ўсё ж, што Беларусь пазбегне гэтых страшных сцэнароў. Ну, подписывайте наш канал, ставьте падабайкі, каментуйце, пішыце, што думаеце наконт сённяшняй размовы, калі вы ў бяспецы, вядома. Ну і жыве Беларусь! Жыве вечна!